Учора споўнілася 116 гадоў першай газеце Беларусі, нашай Ніве. Гэты дзень можна лічыць пачаткам беларускай журналістыкі, важнага моманту для адраджэння беларускага нацыянальнага руху. Сёння ролю той нашай Нівы выконваюць незалежныя медыі. Закон забараняе перашкаджаць працы журналістаў. Але ў краіне ўжо некалькі месяцаў прававы дэфолт. Маштабы рэпрэсій у дачыненні журналістаў жахлівыя. Тутбай быў пазбаўлены статусу СМІ, Еўрарадыё – акрэдытацыі. Наша Ніва, Белсат, Радыё Свабода, Трыбуна заблакаваныя. Практычна ўсе карэспандэнты замежных выданняў пазбаўленыя акрэдытацый. Са жніўня журналісты былі затрыманыя больш за 360 разоў. 65 чалавек былі пакараныя арыштам на тэрмін ад 3 да 30 сутак. Проста цяпер за кратамі застаюцца 17 журналістаў, прычым 6 з'яўляюцца падазраванымі па крымінальных справах. У Ірыну Арахоўскую і Наталю Лубнеўскую стралялі гумовымі кулямі. Наталля 38 дзён правяла ў шпіталі. Але рэжым не толькі не пачаў расследаванне, але і аштрафаваў нашу Ніву, для якой працуе журналістка. Была параненая аскепкам гранаты рэпарцёрка з Нідерландаў Эмілі ван Оўтэрэн. Кацярына Барысевіч ужо некалькі дзён знаходзіцца ў СІЗА КДБ за тое, што даказала. У крыві забітага сілавікамі Рамана Бандарэнкі не было алкаголю. Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова былі затрыманыя ў кватэры пасля штурму плошчы Пераменаў. На журналістак заведзеная крымінальная справа. Ім пагражае да 3 гадоў пазбаўлення волі за тое, што яны выконвалі сваю працу. Нават на вайне камізэлька з надпісам «Прэса» з'яўляецца недатыкальнай. Журналістаў, як і медыкаў, не чапаюць у самых гарачых кропках свету. Але толькі не ў Беларусі, бо гэтаму рэжыму не патрэбная сумленная журналістыка. Мірныя беларусы – гэта не рэжым. Мы ведаем, журналісты незалежных медыяў – героі. Краіны Еўропы таксама ведаюць гэта і гатовыя падтрымаць журналістаў Беларусі. І тых, каму давялося пакінуць краіну, і тых, хто самааддана змагаецца за праўду на вуліцах нашых гарадоў. Дзякуючы незалежным медыям, слова «беларусіян» стала словам жніўня па версіі Оксфардскага слоўніка. А фатаграфіі пратэстаў у Беларусі становяцца лепшымі фота года па версіі Reuters. Але галоўнае, дзякуючы незалежным медыям увесь свет ведае пра тэрор гэтага рэжыму. І пра тое, што беларусы робяць усё, каб жыць у новай, свабоднай краіне.